Браслаў – паселішча ў азёрным краі непадалёк ад сутыку беларускай, латышскай і літувійскай межаў. Сёння гэтае паселішча прывабнае для беларускіх і замежных турыстаў як выдатнае месца адпачынку ў азёрна-лясным асяроддзі, не надта моцна дэфармаваным дзейнасцю сучаснага чалавека. Але вабіць сюды таксама унікальная гісторыя, якая працягам стагоддзяў была гісторыяй беларускага пагранічча. Браслаў – старажытнае паселішча на даўнім крывічска-латгальскім ці беларуска-латышскім парубежжы, потым памежны замак Полацкага княства. Таму і семантыка назвы дакладна не акрэсленая. Ці то ад полацкага князя Брачыслава, ці ад балцкага слова «брасла», што азначае брод. Навокал жа азёры. Ад таго даўняга, больш чым тысячагадовага паселішча да сёння нязменным засталося адно – неверагодная прыгажосць мясціны высокага пагорку, амаль з усіх бакоў аточанага вялікімі азёрамі. Застаўся яшчэ шматметровы культурны пласт, найбольшы на замкавай гары. Унікальная геаграфічная лакалізацыя Браслава як у мясцовым рэльефе на перашыйку паміж азёрамі, так і ў шырэйшым стратэгічным сэнсе забяспечыла яму унікальнае месца ў гісторыі не толькі Полацкага княства, але яго наступніка Вялікае княства Літоўскае. Якая яна, больш чым тысячагадовая гісторыя Браслава, як ён узнік, як развіваўся, што засталося ад мінулых стагоддзяў, што адкапалі археолагі. Каб пагаварыць пра ўсё на месцы, каб паглядзець, кіруемся ў Браслаў цуд над азёрамі. Тапаграфічнае развіццё Браслава было абумоўленае ягоным геаграфічным размяшчэннем, пагоркамі і раўнінай паміж 4 азёрамі. Адсюль нерэгулярная планіроўка, дапасаваная да асаблівасцяў рэльефу. Натуральна, сённяшняя замкавая гара, як дамінантнае ўзвышша, акружанае воднымі аб'ектамі, было прыдатным месцам для ўмацаванага паселішча, і людзі яго засядзілі ўжо ў раннім сярэднявеччы. Ужо ў 9 стагоддзі тут існавала паселішча, у якім жылі як латгалы, адныя з продкаў латышоў, так і полацкія крывічы прота-беларусы. А ўжо ў 11 стагоддзі першая беларуская дзяржава Полацкае княства паставіла на гары свой замак, які не толькі бараніў полацкую мяжу, але служыў адміністрацыйным цэнтрам балтаславянскай ваколіцы. Тое працягвалася і ў часы Вялікага княства Літоўскага. Браслаў быў важным горадам у гэтай дзяржаве, таму вялікія князі яго ніколі не аддавалі ў прыватную ўласнасць. Натуральна, Браслаў меў права на самакіраванне і ўласны герб. Горад моцна цярпеў ад маскоўцаў. У 1661 годзе яны яго цалкам знішчылі. У 1794 годзе тут адбыўся жорсткі бой паўстанцаў Касцюшкі з расейскім акупацыйным войскам, і горад зноў пагарэў. Расейцы, здушыўшы паўстанне, перанеслі цэнтр браслаўскага павета па іхняму уезда ў Відзы. Пасля Першай святовай вайны Браслаў трапіў у гэтак званую сярэднюю Літву, якая вельмі хутка злучылася з Польшай. Браслаў зноў стаў цэнтрам павета, тут пачалося актыўнае ўзвядзенне адміністрацыйных і жылых будынкаў дзеля размяшчэння польскіх дзяржаўных установаў і іх супрацоўнікаў. Некаторыя з тых адметных будынкаў ацалелі да сённяшняга дня. А на старажытнай замкавай гары ў канцы 20-х гадоў паўстаў абеліск, помнік мясцовай славутасці доктару Станіславу Нарбуту, які пасля доўгай і плённай працы лекара пайшоў з жыцця ў 1926 годзе. І хоць у савецкія часы улады прыбралі памятную шыльду і спрабавалі перарабіць помнік пад свае патрэбы, у незалежнай Беларусі ён адноўлены як даніна памяці выбітнаму браслаўчаніну. Сёння ў Браславе дзейнічае некалькі музеяў, ладзяцца разнастайныя гістарычныя імпрэзы, сярод якіх знакаміты фестываль сярэднявечнай культуры «Меч Брачыслава».
Пра Браслаў нам распавядзе спадарыня Ганна Базарэвіч, галоўны захавальнік фондаў браслаўскіх музеяў. Спадарыня Ганна, гэта самы цэнтр Браслава. Жыццё тут менавіта пачыналася. Так, менавіта тут знаходзіцца сэрца Браслава. Першыя людзі з'явіліся тут у канцы першага тысячагоддзя. І гэта была пагранічная тэрыторыя славянаў і балтаў, так? Праўда, і першыя пасяленцы ўвогуле былі не славяне, а латгальскае пасяленне тут было. Вось, а славяне ж з'явіліся тут у пачатку 11 стагоддзя. І яны разбурылі это паселішча ці неяк сумесна жылі па даных археалогіі? Па даных археалогіі, калі звяртаць увагу на матэрыялы, то можна сказаць, што хутчэй за ўсё гэта была мірная асіміляцыя. Гэта была пазней пагранічная крэпасць, пагранічны замак Полацкага княства. Да, гэта быў фарпост Полацкага княства, і сваё функцыянальнае прызначэнне Браслаў нясе і па сённяшні дзень. Валы магутныя засталіся. А што вот з гэтым браслаўскім замкам у часы Вялікага княства Літоўска? Тут жа ён быў вельмі магутны замак. Так, браслаўскі замак, нягледзячы на тое, што гэта было драўлянае ўмацаванне, граў вельмі вартае такое значэнне. Вось, часта ён спальваўся. І ўвогуле, можна так сказаць, сканаў у гады расійскай вайны у 17 стагоддзе. І людзі больш не вярнуліся на гарадзішча, а ўжо пачалі сяліцца ў падножжы. Слухайте, мне вот такое трохі здзіўляе. Это пагранічча такое, і пагранічча балтаславянскае, і пагранічча было полацкай дзяржавы. Неяк все-таки это не цэнтр, але тут жыла вялікая княгіня Алена, выбрала. Што прываблівае людзей да Браслава? Ну, увогуле, Браслаў княгіня Алена атрымала ў якасці вясельнага падарунка. Вось, і браслаўскія землі былі великакняжацкімі уладаннямі, недзяржаўнымі. І менавіта вось княгіня Алена аблюбавала гэтай мясцінай для сваіх рэзідэнцый. Яна была тут не адна. На замкавай гары, крышачку, калі рушыць на захад, на ўсход у яе была рэзідэнцыя ў княжаным лузе. А манастыр яна заснавала менавіта тут, на замкавай гары. Да, так. Гэта быў мужчынскі манастыр. Але дала фундуш манастыру, які ўжо існаваў на востраве возера Неспіш. Людзі, которые сюды першыню трапляюць на эту замкавую гару, адразу звяртаюць увагу на этот цікавы помнік. Я трохі пра яго чытаў, а вы хіба пра яго больш ведаеце? Гэта надмагільны помнік, прысвечаны ён доктару Станіславу Нарбуту. Гэты чалавек нарадзіўся на Градзеншчыне. В Лідскім павеце там гнездо Нарбутаў, але ён дзейнічаў у міжваенны перыяд, 20-е гады, у 26-м годзе, здаецца, памёр. Памёр у 26-м годзе, але вельмі такі яго яскравы ўчынак, адкрыццё бальніцы, было здзейснена ў 1906 годзе. Яго шанавалі як лекара яшчэ з царскіх часоў. Да, і акрамя таго, што ён быў лекар, ён быў шырокай душы чалавек, грамадскі дзеяч, ён заснаваў пажарную дружыну ў Браславе, меў такое тонкае пачуццё гумару, шмат засталося ад яго гумарэсак і нататак, і нават выпускаў самаробную газету «Дух браслаўца», дзе высмейваў мясцовую адміністрацыю. Настолькі быў чалавек заслужаны, што нават камуністы гэты помнік не парушылі, калі тут гаспадарылі ў тыя часы. Вельмі добра думаеце пра камуністаў. А што быў збураны? Ён не быў збураны, але імя Станіслава Нарбута да пачатку 90-х гадоў не ўспаміналася. На гэтым надмагіле была усталявана скульптурка чырвонаармейца і шыльда у памяць загінулым чырвонаармейцам падчас... Прабачце, занадта добра падумаў пра камуністаў. І толькі ў пачатку 90-х гадоў, вось дзякуючы намаганням супрацоўнікам нашага музея Кастусю Шыдлоўскаму, які усталяваў кантакт з нашчадкамі Станіслава Нарбута, пра доктара зноў пачалі казаць адкрыта. Спадарня Ганна, у міжваеннай Польскай рэспубліцы Браслаў быў цэнтрам павета. А гэта азначала будаўніцтва. Што засталося ў Браславе, што збудавалася, што засталося ад міжваеннага часу? Цікава, што засталося дастаткова шмат аб'ектаў. Гэта і калонія для ўраднікаў, якая была збудаваная ў пачатку 1920-х гадоў. Для адміністрацыі, которая прыязджала сюды на акраіны польскай дзяржавы, не польскія. Так, гэта разнастайныя спецыялісты, павятовыя інжынеры, бухгалтары. Так. Скажыце, адразу відаць, што будынак міжваеннага часу, вось, который відаць такім жоўтай шалёўкай, што гэта за будынак?
Гэта будынак былога чыгуначнага вакзала. Ужо у польскія часы, у пачатку 20-х гадоў быў узведзены гэты будынак. Теперь не здагадаешься, что это вокзал. Что сталося с этой узкоколейкой? Вузкакалейка праходзіла до 1964 года. Рушила яна 2 разы на дзень. Вось, шла яна вельмі марудна, 30 км ў час. Это была и пассажирская, и грузовая. І пасажырская, і грузавая. І трэба адзначыць, што турысты, якія наведваліся ў Браслаў міжваеннай Польшы, разглядалі яе як паўнавартасны турыстычны атракцыён. Ясно, вельмі цікава. І што потым просто непатрэбнае стала? З'явіўся першы аўтапарк, і ў чыгункі знікла патрэба. Вузкакалейку знеслі, вось, і зараз засталася толькі шырокая каляя ў мястэчку Друе. А будынак самого староства? Будынак самога староства быў пабудаваны крышачку пазней, чым уся калонія ў 1928 годзе, але яна засталася неперабудаваная, прыгожая. Скажите, вот з помнікаў архітэктуры самых цікавых, самых значных, якія в Браславе засталіся? Нельга абмінуць помнікі культавага дойлідства. Гэта каталіцкі касцёл Раства Найсвяцейшай Паны Марыі, праваслаўная царква Успення Пресвятой Богородицы. Кожны мае непаўторную гісторыю, непаўторныя архітэктурныя рысы, якія зараз можна прасачыць, як развіваўся будынак на працягу свайго А вот в якім стылі гэты касцёл збудаваны калі? Касцёл збудаваны ў неараманскім стылі ў 1897 годзе. У браслаўскага касцёла ёсць цікавая адметнасць. Нягледзячы на тое, што асноўны аб'ём збудаваны ў 1897 годзе, ёсць фрагмент алтарнай сцяны, які застаўся з 1824 года. Збудаваная гэтая сцяна ў тэхнікі рызанкавай муроўкі. Рызанка азначае ізюм. Так. Гэта вельмі добрае параўнанне, таму што насамрэч невялікія каменьчыкі, якія украплены ў раствор гэтай муроўкі, нагадваюць разынкі. А чаму тады не быў дабудаваны ты касцёл у 20-е гады 19 стагоддзя? За паўстання, можа быць? Ён быў дабудаваны, але колькасць вернікаў узрастала, і ён быў проста малы па памерах. І яго было вырашана проста пашырыць. А царква калі збудавалася? А вось цікава, што ў тым жа самым годзе, у 1897. Дагэтуль там стаяла драўняная царква свяцейшага Нікалая. Вось, але вернікі ўспамінаюць, што падчас службы, нават падчас дажджу, капала на галаву вада, і царква была вельмі ветхая. Аднак, калі былі вылучаны грошы, каб збудаваць новую, вернікі вельмі шкадавалі старую, вырашылі перанесці на мясцовыя могілкі яе. Вось. І прастаяла она там некалькі гадоў, потым згарэла ад пажару. І ўжо збудавалі новую царкву. Да. Мала які з невялікіх гарадоў Беларусі мае такую багатую і слаўную гісторыю, як Браслаў. Гэты горад ад самага пачатку і да канца 18 стагоддзя знаходзіўся ў стратэгічна важным для краіны месцы і таму заўсёды быў дзяржаўным гаспадарскім. Але па той самай прычыне не раз цярпеў ад войнаў. Спачатку гэта быў стратэгічнае значэнне замак на памежжы полацкай дзяржавы з балцкімі плямёнамі, потым Пскоўскай рэспублікай, а пазней маскоўскім княствам. Тут заўсёды стаяла залога, захоўваліся прыпасы і зброя на выпадак вайны, сюды збіраліся войскі для абароны ці наступу на варожую тэрыторыю. Браслаў заўжды быў адміністрацыйным цэнтрам, спачатку вайсковай акругі ў полацкай дзяржаве, потым цэнтрам павету ў Вялікім княстве літоўскім, міжваеннай Польшы і раённым цэнтрам у савецкай Беларусі. Толькі расейцы, захапіўшы Браслаў па трэцяму падзелу Рэчы Паспалітай, у 1795 годзе перанеслі цэнтр у Відзы, але сам уезд надалей доўга называўся Браслаўскім. Сёння Браслаў – вядомы турыстычны асяродак, які прываблівае людзей найперш сваім азёрным хараством, вялікімі маляўнічымі люстэркамі азёрамі сярод высокіх берагоў пагоркаў. А яшчэ вабіць, акрамя азёрнага хараства, нейкі няўлоўны, можа быць, да канца не ўсімі свядомлены пах, аўра гісторыі. Невыпадкова менавіта ў Браславе квітнее, стаўшы ўжо традыцыяй, фестываль сярэднявечнай культуры пад назвай «Меч Прачыслава».